Сёння зноўку едзем, але ў іншы культурны горад, называецца Константин-Езёрск, альбо просто Константин. Кілометраў 17 да яго ехаць. І разам са мной будзе ехаць яшчэ наш гітарыст Матік. Вось. Там зноў такі заможны такі, не ведаю, горад, пасёлак. Карацей, там ёсць вілы, былі казино. Я набыў сабе ў секондзе вось такое, не ведаю, крутка сподні. Карацей, гэта шартаны. І там узмацнённы такі слой ёсць пад дупу, каб не настолькі набалела. Co ty byłem już kilka razy, może 4-5. No to wiesz jaki klimat. Tak, tam zajebisty. Co możesz powiedzieć subskrybującym ludziom? Że fajnie jest w Konstancinie, bo jest dużo drzew, ale jeszcze nie jesteśmy w Konstancinie. No to prawda, że to jest takie miejsce, gdzie to jest dużo osób, którzy chcą pokazać swój przedmiot. Fajnie. Купляю эту кислотную жижу, смачно. Мало цукру, 4 грамма увогуле. Это увогуле не шмат. 18 килокалорий. Вот. Villa La Flor. Ponad 100 lat ma. Pewnie na śluby. Зараз будем спробовать каштовать вот гэтыя соленые лакрыцы. Они выглядают як gówno tych owieczek. Naprawdę takie bobki. Wiesz, Dobra, wezmę od jak razu. ryba. Ale pachnie tak jak normalna lukrecjowy ten. O kurwa. Jest słona? To zajebiste. Takie słodycze mogą mieć. To jest też słodkie. Tak. Ona dobrze działa jak sól z cukrem. Tak, bo ja myślałem, że to będzie tylko słone. A ma też cukier. Więc ja to mógłbym mieć. I nie zjesz tego za dużo. Za dużo nie zjesz. Bo jak Nie. zjesz za dużo, no to będziesz pić. Nawet mnie wystarczyło jedną. No. Ja nawet tak mogę powiedzieć. Chcesz wziąć potem? No właśnie, to jest dobre w częstowaniu ludzi. Nie zabierać za dużo. Ale nawet teraz, jak jem, to ono po prostu jest słone. Już nie słodkie. Ale to jest tak bardzo, bardzo słone. To jest O bardzo. kurwa. No. Że to Ta sprzedawczyni powiedziała mi, że jest jeszcze tam była extra soul. Myślisz, że może być Tak. I ona mnie właśnie powiedziała, że weź, jako pierwszy raz bierzesz, to spróbuj zwykłe. Oj, matka. Więcej, no to już byłoby niezdrowe bardzo. Oj, a ono wielmi słodkie. Och. Dzieci! To dzieciom trzeba dawać! Chcesz dziecko słodycze? I nigdy więcej w życiu nie będę jeli. myśleć, że takie są słodycze. Za dzieciaka trzeba tak. Зараз вам покажу працу бубнача па-за студыяй, па-за увогуле практыкай, гаражамі і барабанамі. Гэта ўсё, што звязана са структурамі, запісам нот і зрабленнем, як это. І увогуле ёсць такая практыка, што канцэртныя версіі яны адрозніваюцца ад студыйных. І трэба перарабіць, і трэба, каб каманда памятала. І для гэтага робяцца такі дэмкі, не ведаю, рыбы, як хочаце іх там называйце. Вось, я зараз гэтым займаюся, вось одну песню ўжо зрабіў, і ўсё, дарэчы, пачынаецца з барабанаў. Записываешь спачатку барабанаў, мідишку, а я это записываю праз ноты, ёсць розныя всякие прилады, додатки, аплікацыі. Я это раблю праз ноты, зараз вам покажу. Вось так выглядае ввогуле моя структура. Квадрат, значить 4 такти, тут 8 тактів, тут полова квадрата, карацей. Вось, тут мой конспект, скажем так. Потім ми заходимо в таку програму, як MuseScore. Хтось може пише у Guitar Pro, я не ведаю. Я, короче, я дійшов, і у мене просто нотний такий нотатник. І
Все это пошло. І все, я потім гэта выводжу у MIDI фармат. Ось таким займаюся так само. Гэта що датычыцца нот, всяких домашак, дарэчы, мы з вучнямі па нотах все граем, в сэнсе на слых, але домашки вось даю у нотах. Вика мне принесла финик, там масло и что за паста? Соль и миндальная паста. Соль еще и миндальная паста. Это типа урбича? Каратей. First trying. Сегодня моя жонка такая Самая шипенкна. Что мы приехали, купили чебуреки, нарешті доехали, яны знаходзяцца насупраць вось гэтага касцёла ў Варшаве. Вон там, вон там, вон там. Тут вось раней были медведи. У городе просто медведи были. Мне гэта не близко такое. Расскажите, паспрабуйте. Ладно. Его трэба, напэўна, скручваць прасцей, пакуль до мяса дойдзе. Ты ж дошла уже? Ну, расскажи. Як треба. Як трэба? Так. Ось як на жданах, калі ты хадзіў, стаміўся, быў голодны такі, зайду па чебурек і вось. На жданах такие чебуреки были? Так, беляши, чебуреки, ветчины. Хотя мне заўсёды покупали. Окей, покажи, что там. Мяшка, специи, хруст какой тут. Окей. Добрый, Так горячий. гэтага взяли Иран, так, там увогуле чарга. Самое цікавае, што пакуль у чарзе стаялі, я сустрэў дзяўчыну з маёй школы. У мяне памяць на твары і на тварей. Окей? Шипенко. Вось. І она імёна не такая. Вось. О. Короче, я зараз паспрабую трошки. Он. Ты видишь, сколько ж мяса? Идеальное. Его хапаем. За 10 злотых. Ой. До речі, так, кошт за штуку 10 злотих. І он ось такі по помірах. Есть Ось с тут, сыром. ось тут унізе початок, ось тут конець. Есть с сыром, есть с бульбой, есть со шпинатом. И есть беляши. И есть еще хачапури. Ну, такие конвертики. Я б такими двома наївся. Файно. Лучочек. Зараз у мене Цибулечек, вы не чули лучочек. лук, з лука стріляють. Вика, ну. Вонь з моєї школи пішла справа у заплечником. Походу в окладки навіть заплечник. Я кажу, але на класи 3 була як це старейша за мене. Каратей, чебурек смачний. Айран треба відкрити. Чебурек, всякі такі штуки з айраном. Відкриєш. Будеш? Ну і добре. Кисленькі такі, добренькі. О, Слухайте, это першие чебуреки. До речі, гэта перші чебуреки в житті, які я ем не гатаваныя не мной. вау. І гэта топ. Варшава, я кропку пакіну. Мы прийшли у Декатлон тут на Старобрамской вулиці, і он просто... Ось тут намет, і там оренда роверов. Это хата 600 злотых. 600 злотих. А ми 4000 злотих платимо, 4200. Так это царство. Вон, прибанник. Ну я хочу собі намет. А, до речі, скільки не коштують? А почекай, це промоція за 75 злотих, що це? Это, вот, Будка. Это 600, я ж кажу. Ні, так мені треба ось типу такого щось. Я б хотів. Так, это царство.
Ні, так мені на одного вось хопить. Так, ти будеш, а якщо я з тобою пойду, потім я А ще... ти сказала, що ти не ходиш. Може, так з тобою. Слухайте, 140 злотих, це ж нічого ввогуле. Я думав, що я не більше. Так нам... Я все сказала. Так це гігант. Є такі, які не треба робити, вони самі розкладаються. Ось такі скручені, Во. вони самі розкладаються. На 3 чоловіка треба брати, нам на 2 хопить, коли трьохмісцеві. Ну. Кайфи, кайфи, кайфи. О, скільки їх тут. Що? Давно не було вже ні такої реакції на краму ніяку. І нарешті ми знайшли краму, яка йому подобається. Йокали мене. Ось це серйозне. Ну так я б одразу лепі брав щось ось. О, глянь, який тент. Ти коли машини так раз і все. А хоч машину заганяй туди. Ти на коні їдеш кататися? Ні. Я як зорний десант, типу, супер жуков. Добре. О, кольки тут сідушок, мені замінити треба. Це чехол, напевно. Пригоже, як мой заплечник жовтий. О, є непромокайки за 200. Глянь, є непромокаемые брезентовые такие. Ага. Или за великое, невеличку хочу. О, кош хотів себе так само. Щоб фікса туди. Ой, зверху накрыть, і все, і фікс буде зачинений. Так. Что такое быть бубначом и ездить на репетицию? Тут у меня сменное оденье, палки, вода. Тут у меня железо. Не ведаю, сколько оно важить. Больше десятку, не знаю, килограмм 10. Тут у меня педаль и всякие невеличкие, там, всякие невеличкие прилады. Рештунок обсталювання. И тут у меня основный барабан. Снейр працовный. Але я хочу на репетицию. Все, встретимся там. Я в П'єрдолі, в нього першиню подарили кветки. Я не ведаю, як реагувати. Ну ты сказал, что тебе на настрой. Мені як приємно. Гляньте, які пригожі. Так, Астромерия. 3 рази, он мне сказал. Астромерія. Вау. Но насыпать до воды, сказал, и воду не менять, а только подливать. Окей. Я у шоку. У приємному шоку. Але приємно. Набив каск, шлем, шалом. Набив собі такий ось крепеж для телефону. Набив собі такий бандаж гумовий, бо у мене пошкоджене колено було. І набив бутельку. У мене була металева, але вона не вельми зручна. Там така більш термос, ніж бутелька. Ось такі обновки. І ще шкарпетки для бігунов, бо дихали у мене ступні. Ось тут біля нашої хати такий мост. Гляньте, який видок. Там далі Варшава, вунь. Жевжики, это вы что робите? Вы закрыли сбор грошей мне на SSD-шку и на iCloud просто за один день. Мне несколько людей закинуло одразу такие величезные суммы грошей. Мне вельми приємно. Дякую, що ви мене підтримуєте. І особливо мені приємно, що раніше я думав, що все скидається про білоруську мову, але зараз я розумію, що людям просто подобається мій контент. Сьогодні я не збираю на певні мети, ось. Але сьогодні я хотів з вами поділитися новиною. Я зробив на своєму профілі Buy Me Coffee некалькі типів підписок, а так само почав розпрацьовувати свою краму, скажімо так. Я пропоную некие послуги. І тут ви можете побачити, що у мене є просто підтримка, є підтримка з доступом на певний час раніше відео. Я подумав на день, на 2 закидувати людям, глядеть влог раніше, скажімо так, early birds. І є
я вырашыў, што я для сваёй пацехі записываю відэа, дзе я граю на бубнах под некаторыя песні, і цяпер вы можете просто заказаць у мяне, каб я сыграў нейкую вашу улюбёную песню. З часам я буду распрацоўваць сваю старонку і дадаваць всякія цікавосткі. У меня ўжо пачынаюць зараджацца ідэі, а калі яны ёсць у вас, што я мог бы вам прапаноўваць, што вам было бачыць цікавае, эксклюзіўнае, то пішыце ў каментарах. Яшчэ раз дзякуй і за вас вось гэты скрыпень з цытрынай. Раскажы, што адбываецца. Калі б мы ведалі, але мы не ведаем. Да, я ведаю. Сёння у Варшаве калапс. Першая рэч. У Варшаве 3 дні, цэлыя 3 дні, 3 канцэрты будзе граць Тейлор Свіфт. Вось. Сёння першая, другога і трэцяга будзе граць. І з учорашняга дня чэргі ўжо займалі, каб увайсці раней. І другая справа, сёння другі, такое, скажем, жалобнае свята, 80, сёння рачніца гадавіна з пачатку варшаўскага паўстання. Тут а 5-й, гэта ўжо вельмі хутка, будзе гучаць гук сірэны на ўсю Варшаву, то бок такім чынам людзі як аддаюць дань. Давай тут застанем. Сегодня мы с вами сустракаемся на кухне, и я уже казаў, что я пасля поездки ў Швецию захотел приготовить гэтыя цудоўныя кардамонавыя булочки. Я знайшоў один рецепт дзе на ютубе, и мы зараз будем с вами готовить. Спачатку змешваліся усе вадкія інгрэдыенты. Я, калі што, калі все выйдзе, я пакіну спасылку на відэа і пакіну грамоўку, з якой я раблю. У нас будуць і дрожджы, і закваска альбо рошчына. Таксама закваску Віка мне яе падрыхтавала. Вау! Трошечки болей выйшла. Дрожджы звычайныя, пекарскія, вось свежыя. І мне яйка яшчэ трэба дадаць палову. Размешаем. У яго комбайн. У нас нема, у нас есть венчик. Если вы не ведаете, як выглядае кардамон, то вось ён не дроблены, вось такі. І внутры, калі яго зараз мне удастся разлупіць, вось унутры гэтыя чорныя бубкі, гэта і ёсць сам, вось, скажем, кардамон. А у відэа ён усё разам драбіў, і па класіцы я думаў, што толькі чорны дадаюцца, але ён драбіў усё разам, і вось гэтае лушпінне таксама дадаецца ў цеста. Мы зараз гэта ўсё падробім. Вау! О, Віка, падыдзі сюды. Ох ты! Я такого канцэнтраванага водару. І ён типу... Так, гэта як перец, ось адразу уступца. І там я побачив, што ён все з лушпіннем, типу. Ну, то боку теста, і увогуле не толькі чорную дадаюць. Мы дадаем сюды цукар там, дзе у нас вадкая была, соль колькі, соль недзе ось так, кардамон, палову ад гэтага. А палова нам спатрэбіцца для намазкі. Гэта вось амаль сінабоны, толькі замест у нас цынамона кардамон. Кардамом. Мука звычайная для тортаў, там, пірагоў і всякага такога. І замешваем цеста. У яго там камбайн быў. У нас, вядома, гэтага яшчэ няма. Буду ў ход ужо рукі пускаць. Ён казаў не пераўзбіваць, не
каб яно не забітае было. Не ведаю, як атрымаецца. Карацей, ён сказаў, як цеста тыпу збіраецца вось разам, то можна дадаваць ужо масла. І я буду спрабаваць яго неяк вмазываць зараз туды гэтае масло вось такім чынам, бо зноў такі ж я без камбайна раблю. Яшчэ кавалачак масла. Зараз так ось. Оба. Цестамес Євген 3000. Нам треба зробити not too strong. І каб яно до холери не ліпло. Ось, бачите, у мене воно вже отакий добрий кавалок формується. Ведаєте, коли обираєш перший рецепт з Ютуба, а я ось захотів поспробувати з розчиною зробити, з закваскою. Потім я здався, думаю, зроблю на гэтым просто на дрожжах. А потім один рецепт знайшов, де мікс і дрожжі, і розчина. І ось коли готуєш, і у тебе атрымлівається як на відео. І коли ёсць тут люди, хто не раз гатаваў по рецептах з інтернету, може розуміти, що рецепт з інтернету гэта не заўсёды, як, так би мовити, готуй по рецепті, а на себе гэта як не плашай, не ведаю як. Як сказати? Роби, а сам типу не плашай. Я не те саме. Наконт адпачынку і расстоювання теста. І він ставив на паўгадзіны, але у выніку там 45 хвілін. То бок мы дамо 45 хвілін і пакуль зраблю намазку, якая там мае быць. Ну, типу, мне не хапае capacity здымаць влог, здымаць reels, ну, я разумею, что нет. Наступным разом я просто здыму уже reels, это ще не пробный такі спробный. Зараз пауза. Раз, два, три, чотири. Проїбався. I won't leave Зараз ми з вами зробимо намазку, яка буде ось так розмірковуватися по тесті, по тестю. Як каратей у синабонах, коли ви ведаєте. Нам спотребиться масло, температури, щоб воно м'яке просто було. Так, мені треба ваги включити. Наша сябровка покликала нас сьогодні на тусовку на пляжі увечері. Я таки думаю, я-то думав, навіщо я пеку булки? На спробу. Так, масло додав. Нам потребується цукор демерара. Коричневий цукор, каратей. Я бачив, гэты рафінаваны, і он делался таких сыпучий. А есть не сыпучий. Ось в рецепте был не сыпучий, я Вике не сказал, что там. И он просто такие клейкий, больше, мне сдается. Не ведаю, я ніколи не спробовал такі. Масло, цукор и кардамон. И мы его зараз будем просто перетирать у такую пасту. Такое тесто вышло. Там увогуле по рецепції все ж таки я гляну, що звичайний цукор, а гэты ось тростниковий, він не розпустився увогуле. І він так застався гэтымі кришталиками. Не може все з першого разу атрымлівацца нормальово. Я одразу злуюся. Так неприємно. Тільки глядів відео. Чому я так?
А тому што заўсёды не давалі права на памылку. Вось калі штосьці не так рабіў, тебе адразу вінавацілі. А не просто сказали, ну вось, ёсць такія вынікі ад такіх спраў. Ну нічога, типу. Праз тое, што цукар не распусціўся, ён чапляецца за цеста. І ў выніку атрымліваецца вось такі пласт цеста. Тут намазаная намазка, цукар і масло і кардамон. І зараз нам трэба будзе зрабіць такую штуку. На палову так вось загарнуць і гэтай паловай яшчэ накрыць. Ау. Все разрезали, атрымалось 2, 4, 6, 8, 10, 11 штучек. И яшчэ 15-30 хвилин мы даем им отпочить. Вот, я их прикрою. Зараз так вот. Прикрыем так вот. Ой, волос. Не кричи, не пуха. Ты хороший, я пуха. Мы зараз зробім яшчэ памазку такую сиропную. А низ у нас ёсць але молаты, а там трэба зорачкі. Я не буду тады дадаваць і кардамон дадам. Так, яшчэ больш кардамону. Нам трэба вода, цукар. 1 до 1 змешваем. І некалькі бубак кардамону. 4 будзе. Там было сказано ў рэцэпце 180 градусаў і прихітыт, карацей, разагрэць. Ведаеце на колькі? На 9-10 хвілін. Зараз 57 хвілін, але... Так. За высоко ты их поставил? Не, он сказал, типа, ну окей, все. И 10 хвилин, але мне страшно 10, я 13 попеку. То бок праз 13 хвилин я буду выключать и глядеть, что атрымалось. Карацей, 10 хвилин. Вика своим я не подснял, я на таким щупом термометром проверила, мы надломили. Быццам бы все готовое, великую взяли. И зараз я буду мазать сиропчиками. Цукром по цукру. Для того, как аутентичнее, возьмем талерочку со Швеции. И она готовая. Тримай. Можешь потести сюда. Давай. Не могу чекать. Треба. Такая нежнюткая. Кайфы. Серьезно, ён казав, оно може казатися, типу, undercooked, underbaked, але оно приготувалося. Кардамону, кайфи. Отбивал башки. Мне ведаете, що хочеться? Мені хочеться зараз ось так зробити. І молоко холодное, коровина. Я покину посылочку на першее жарало, на першую крыніцу. Там вы сможете докладнее все поглядеть. Дрожжей будешь сливать. И в наступный раз я поспробую так, с розчиной, с закваской на ночь поставить. Там есть, вы поглядите, когда вы будете глядеть, есть опция полностью замест дрожжей, как и сказали, это такой худкий вариант.
приготувати. Каб сьогодні зробити, сьогодні спекчу. Ось. А кольки, яку я почав пекчи? Ой, готувати. Мені здається, полова на першу неті. І теперка четверта, 4:20. Ну, максимум. Каніп я може 4 4 години максимум. Ось. І отримається, я зробив як половинчату, полову порції зробив. У мене отрималось 11 булочок. А вони на кілограм роблять, ну то бок 20 плюс там булочок. Обов'язково зробіть, і гэта обов'язково піць, не обов'язково з молоком, молоко гэта мой варіант, але з кавой. З кавой, і все, і ви відчуєте, що ви одразу у Швеції. І гэта смак Швеції, 100%. Дякую за прогляд гэтага відэа. Пішыце ў каментары, калі прыгатуеце гэтыя булачкі, а калі вы іх не прыгатуеце, напишите, які ваш улюблений рецепт здоби, або яка випічка ваша саме ось любима, найцудовніша, найсмачніша. Я сподіваюся, що твоя любима це я. Ось моя любима випічка. Ось вона. Ось. Коментарі, подобайки, пошарьте сябрам гэта відео. Ось. Ну і все, тоді подписка, подобайка, коментар. Смачно їсти!